страва бабка ў нашым раёне з'яўляецца вялікай папулярнасцю. Гэтае блюдо любіў Пятрусь Броўка. Все, тогда готовим. Для гэтага нам патрэбна бульба, цыбуля, яйка, сала, крышачку мукі, перец. Сметанки, шкварки. Я уже засушил рукава. В принципе, можно починать. Волнительно, правда? Песни не хапаю. Ну вось і атрымалася наша смачная, румяная беларуская бабка. Ай,